Гаспадару Ігар, Украіна ведала і нагадвала Лукашэнку пра гэтыя рэтрансляторы і раней вяліся кулуарныя размовы пра зняццё гэтага абсталявання. Але на вашу думку, чым абумоўлена, што Зеленскі перайшоў да такога жорсткага ультыматуму менавіта цяпер у публічнай прасторы? Ну, тут ёсць некалькі чыннікаў. Першы гэта працяг агульнай лініі украінскай палітыкі на беларускім накірунку, які станам на сёння укладаецца ў фармат падвышэння ставак. Ну, фактычна гэта такое сабе запрашэнне да дыялогу з моцных пазіцый. А другое гэта кейс з атакай на аўтобус у Брянской области, адпаведна, гэтыя дзве тэмы яны перабіваюцца. Ну, трэцяе, выключна унутрыукраінская тэма, гэта скандал у адносінах з Польшай, скажем так, з свяртаннем узнагароду. У Зеленскага забралі, астатнія вярнулі Польшчы дзяржаўную узнагароду. Таму тры чынніка, адна ўнутрыпалітычная, адна, скажем так, носіць характар правакацыі, і адна гэта старая лінія паводзінаў Кіева у дачыненні Менску, ну, якой ўжо прынамсі паўгады, або нават ужо 8 месяцаў як. Станам на сёння, бліжэйшыя некалькі месяцаў, варыянт паўнамаштабных баявых дзеянняў вельмі малаверагодны. Гэта не патрэбна ні адным, ні другім. Тлумачу чаму. Фактычна, калі мы гаворым пра паводзіны украінскага кіраўніцтва, яны вельмі нагадваюць паводзіны кіраўніцтва Рэспублікі Польша гадавалай даўніны. Летась Польша таксама, каб атрымаць нейкія крокі насустрач боку Менску, гэта і па свяртанню палітвязняў, па заканчэнню міграцыйнай крызы, яна пайшла на эскалацыю, дзе таксама гаварылася пра пагрозы, нават уварвання, шмат гаварылася пра пагрозы для сувалскага калідору, дзе далей перайшло проста на палітычны ўзровень, скончылась гэта пэўнай дээскалацыяй і з'яўленнем хай не публічных, але трэкаў, праз якія бакі, ну, прынамсі, кансультуюцца. Па вялікім рахунку, калі браць паслядоўнасць дзеянняў украінскага боку, такое ўражанне, што проста чытаюць польскі канспект. Паслухайце, адзін в адзін. А ці не атрымліваецца тады... Я выбачаюся, што перапыняю, але ці не атрымліваецца тады, бо калі мы праводзім паралелі з польскай гісторыяй, што Зеленскі ў нейкім сэнсе з'яўляецца закладнікам свайго ультыматуму, навошта было ажно так рэзка і ультыматыўна гаварыць, таму што 4 дні засталося. Глядзіце, з аднаго боку так. Тут пытанне проста якасці дарацыяў Зеленскага, таму што і якасць інфармацыі пра стан утачнення самога Лукашэнка. Першае. Вайны рэальна ў Менску не хочуць і баяцца ўдару. Другое, сённяшняя заява Вольфовіча пра тое, што хтосьці хацеў сутыкнуць лбамі Беларусі і Украіну. Трэцяе, характар самога абсталявання. Гэта рэальна вышкі, я нават скажу канкрэтна, аператара МТС, прашу прабачэння, якія 10 год таму былі пабудаваны ўздоўж мяжы. Все вельмі проста. Канкрэтны аператар, які фармальна цывільнікі падпарадкуюцца беларускаму заканадаўству. Тэарэтычна гэтыя вышкі так ці інакш можна, скажем так, альбо спыніць падачу электрыкі на іх, альбо прымусіць аператарамі МТС Беларусь штосьці з імі зрабіць. Ну вось, а Украіна ўжо... Ну, давайте так. Раней вышкі крышку гарэлі. Ужо. Ну, тому што горача, тэмпературы вялікія. Да, тому што горача, у лютым было вельмі горача, вышкі раптам загарэліся. Паслухайце, таму адзін з варыянтаў выхаду з цяперашняй сітуацыі гэта то, што паціхеньку 2-3 вышкі таксама загарэцца. Ці можа ахалодзіць тэмпературу вакол гэтых вышак анансаваная размова Лукашэнкі і Пуціна? Я не думаю. Я не думаю, тут просто пытанне, што для Расіі трэба максімальна правакаваць на пагаршэнне сітуацыі якраз такі з Украінай, таму што улічваючы яшчэ раз, што з'яўляюцца знешнепалітычныя нейкія чыннікі, які так ці інакш могуць паўплываць на пазіцыянаванне афіцыйна Менску, нават Лукашэнкі. Гэта і спроба пакантачыць з боку Еўрапейскага Саюза, гэта і амерыканскі трэк, гэта тое, што рана ці позна пачнуцца кантакты і з Украінай прадметных, таму што працоўныя ёсць ужо цяпер.
І ўсё гэта разам, калі гэта назапасіцца, гэта можа пэўным сэнсе прывесці да змены пазіцыянавання Лукашэнкі. І для Пуціна важна правакацыямі, не правакацыямі зрабіць вось гэтага свайго мопса, які сидзіць у Менску, максімальна таксічным для ўсіх іншых. А з чым Лукашенко можа паехаць да Пуціна, з якімі аргументамі, ці ён будзе казаць пра небяспеку для НПЗ, напрыклад, беларускіх, якія цяпер пастаўляюць паліва для расійскага? Пытанне, што Лукашенко хоча атрымаць ад сустрэчы з Пуцінам. І ад таго, што ты хочаш атрымаць, ты будзеш мець пэўныя аргументы. Ну, напэўна, ён не хоча ўцягвання ў вайну. Ну вот, калі ён не хоча ўцягвання вайну, тады апеляцыя, што давай, прынамсі, на тэрыторыі Беларусі дээскалацыя, таму што, напрыклад, вам патрэбен бензінчык. Просто банальна. Тады атрымліваецца, што і Расія, і Беларусь заплюшчыць вочы на знішчэнне гэтых рэтранслятораў. Так яшчэ раз я кажу, што ні, а чаму знішчэнне? Хто замінае Рэспублікі Беларусь у тое, з чаго я пачынаў? А, напрыклад, перастаць падаваць электрыку на вышкі аператара сотавай сувязі МТС Беларусь, якія стаяць на адлегласці меней, чым 5 кіламетраў ад лініі дзяржаўнай мяжы. Ну, вельмі паказальным адказам на ваше пытанне можа стаць вось гэтае скавытанне Z-карэспандэнтаў, которые ўжо кажуць, што Менск там пачынае адключаць і што гэта ўжо здрада. Між тым хацеў у вас... Ну, просто, глядзіце, тут просто пытанне банальна у пэўнай тэхналогіі, пэўнай абмежаванасці. Таму што гэта вышкі 4G з больш моцным мадэмам. Расійскія шахеды, якія атакуюць Беларусь, яны будуюць так званую меш-сетку. Гэта сетка, дзе кожны звязана з кожным. Але ёсць 2 ці 3 узла, якія маюць GSM-мадэмы, асноўным картай мабільнага аператара, таму што украінскія карты не працуюць, а у Беларусі з Расіяй няма роумінга. Вось гэта ноўнейм расійская карта, яна завязваецца якраз-таки на сетку МТС. Улічваць, што вышкі стаяць блізка, дроны ключавыя для сувязі, яны ляцяць у межах 10-15 кіламетраў ад мяжы. Гэта азначае, што тым больш, што на вышыні, яны нармальна ў якасці рэтранслятораў працуюць. Далей яны перадаюць сігнал, і атрымліваецца, што кожны такі шахед становіцца кіраваным у рэжыме рэальнага часу. Гэта вельмі небяспечна, таму што па ўкраіне балюча прылетала па чыгуначнаму вузлу Ковель, дзе Расія... Николь, прошу прабачэння. Ладно, по чыгуначнаму вузлу в Житомирской области, дзе Расійская Федэрацыя, Корастань, мэтанакіравана атакавала лакаматывы, таму што ім трэба выбіць украінскую лагістыку. Гэта можна зрабіць, асабліва калі лакаматыў рухаецца тады, калі ты кіруеш мадэму менавіта з аператарам. І такое дазваляецца меш-сеткай. Калі ты прыбіраеш вышкі з Беларусі, альбо ставіш менш моцны перадатчык, што магчыма? Альбо робіш немагчымы наогул 4G перадачу, то бишь зводзіш да больш нізкіх, скажем так, стандартаў. Праблема знікае. Атрымліваецца, што гэта таксама варыянт. Атрымліваецца, што для Расіі вельмі важна мець гэтыя рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі, каб абстрэльваць чыгуначныя вузлы у паўночнай Украіне. А калі ўсё ж такі іх не стане, наколькі это балюча будзе, наколькі это аслабіць вось магчымасці Расіі? Для Расіі гэта магчымасць, гэта дадатковая магчымасць. Будуць шукаць іншыя, калі іх не стане, калі менавіта моцна патрэбна. Ёсць больш дарагія, скажем, рашэнні, гэта, напрыклад, менавіта ўжо станцыі кіравання в той же самай Зябравкі, у тым же самым Лунінцу, але гэта больш дарагія рашэнні, і гэта ўжо фактычна адкрыта расійская прысутнасць, і па расійскіх войсках рэальна можа прыляцець. Тут якраз такі ўмыюць рукі все. Таму, калі ёсць магчымасць выкарыстоўваць цывільную інфраструктуру, не будуць думаць, як перабудавацца.